Мерапрыемствы па інтэграцыі БелАЭС у энергасістэму Беларусі маюць непасрэднае дачыненне да нашага раёна. Іх можна раздзяліць на некалькі накірункаў. Па-першае, гэта будаўніцтва паветраных ліній электраперадач напружаннем 330 кВт. У зоне абслугоўвання маладзечанскіх электрасетак іх працягласць складае больш чым 250 км. Новыя лініі звязваюць паміж сабой усе вузлавыя падстанцыі ў Беларусі, кіруюцца з рэспубліканскага цэнтра, а абслугоўваюцца тымі структурамі Белэнерга, на чыёй территории находится. Чем примечателен именно этот участок, это то, что он проходит над лесом. Высота опор более 60 метров. Вес каждой опоры варьируется в зависимости от того, какая это опора, от 20 до 60 тонн. Чем еще примечательна линия, которая идет над лесом, это то, что она построена в перспективе роста деревьев до 50 лет. Расстояние от провода земли обеспечит перспективный рост деревьев на период до 50 лет. Также на такой высоте не гнездятся аисты. Линия имеет световое ограждение. Ночью установлены по 4 светодиодных фонаря на каждой опоре. Они заряжаются, аккумулятор заряжается от солнечной батареи, и ночью происходит уже работа этих фонарей. У снежні мінулага года ўведзена ў эксплуатацыю падстанцыя напружаннем 110 кВт кацельная. Ад яе сілкуецца ўся электрычная нагрузка, міні-ТЭЦ і электракацёл. Усе вытворчыя працэсы кіруюцца на адлегласці з рабочага месца дыспетчара. Між іншым, да станцыі накіруюцца і ўсе 60 падстанцый, якія знаходзяцца ў зоне абслугоўвання маладзечанскіх электрасетак. На новай падстанцыі установлены трансформаторы з Украины и России. Для того, чтобы подключить электрический котел к внешней сети, был реализован второй пусковой комплекс. Это строительство данной подстанции 110 кВт, современная подстанция с двумя трансформаторами. Один из них рассчитан на работу котла в том числе, его мощность 50 тысяч киловатт. Значит, было построены участки линий 110 кВт для подключения этой подстанции, 6 километров кабельных линий, распределительный пункт 10 на 6 кВт, ну и сам электрокотел, это уже был в первом пусковом комплексе. У любы момант часу павінен выконвацца баланс выпрацоўкі спажывання электраэнергіі. Таму пры ўключэнні вялікага энергаблока павінны разгружацца другія станцыі. Для кампенсацыі выпрацоўкі цеплавой энергіі і адначасова павышэння энергаспажывання на ТЭЦ устанаўліваюцца электракатлы. На міні-ТЭЦ «Маладзечна» установлены шведскі электродны электракацёл з дапаможным абсталяваннем. Магутнасць электракатла дастатковая для таго, каб забяспечыць гарачай вадой увесь горад у міжацепляльны сезон. На будаўніцтва аб'екта затрачана крыху больш, чым год. Мощности электродного водогрейного котла хватает для того, чтобы при температуре наружного воздуха минус 5 градусов покрыть 100% зоны мини-ТЭЦ, что составляет 40% всей тепловой нагрузки всего города Молодечного. Особенности этого электродного водогрейного котла состоят в том, что КПД его составляет 99,3%. Такой высокий КПД обусловлен тем, что вода циркулирует по замкнутому контуру и потерь тепла практически отсутствует. І трэці пускавы комплекс па інтэграцыі БелАЭС у сістэму маладзечанскіх электрасетак – гэта будаўніцтва побач з электракацельнай бака акумулятара ўмяшчальнасцю 5000 кубаметраў вады, які будзе награвацца ў той час, пакуль кацёл знаходзіцца ў рабоце для таго, каб ён быў заўсёды загружаны на 100%. Лишняя энергия, которая в сеть уже отдаваться не должна по графикам нагрузок, будет отдаваться на бак аккумулятор. Когда котел уже не будет работать, а работа его с 23:00 до 6:00 в моменты минимальных нагрузок, значит, уже днем после 6:00 вода от бака аккумулятора будет греть сетевую воду. Адзін з важных накірункаў інтэграцыі – укараненне супрацьаварыйнай аўтаматыкі, якая для захавання ці хуткага ўзнаўлення балансавай творчасці і спажывання электраэнергіі павінна адключыць залішнюю нагрузку і ўвесці ў работу рэзервную генерацыю. Такая аўтаматыка ўстаноўлена і на энергааб'ектах маладзечанскіх электрасетак. Хуткае праходжанне сігналаў і інфармацыі забяспечваецца дзякуючы сучасным оптавалаконным лініям сувязі, якія ўманціраваны ў навальнічны трос лініі электраперадач і не баяцца атмасферных уздзеянняў. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.